Вы калісьці задумываліся, колькі беларусаў змаглі стаць часткай легендарнага Галівуду. Яны трапілі ў Амерыку яшчэ ў пачатку мінулага стагоддзя, адны ўцякалі ад вайны і беднасці, іншыя шукалі лепшага жыцця. Некаторыя пачыналі з нуля, працавалі ў цырках і тэатрах, а потым траплялі на бліскучы экран Галівуда. Джордж Маккей. Акцёр, у якога за спінай праца ў дзесятках галівудскіх фільмах. Ён пачаў сваю кар'еру як конны наезнік у цырку, удзельнічаў у папулярным брадвейскім шоу «Вар'яцтва Зігфелда». А ў Голівуд трапіў, калі там яшчэ здымалі нямое кіно. Адной з першых кінапрац было сумеснае кіно з жонкай. І гэта ўсё пра Джорджа Маккея. Будучы акцёр нарадзіўся ў 1884 годзе ў Мінску. У пачатку 20-го стагоддзя ён эміграваў у Амерыку і там пачаў сваю акцёрскую кар'еру ў цырку. Пазней ён стаў часткай трупы «Вар'яцтва Зігфелда». Гэта брадвейскае шоу, што ставілася ў Нью-Йорку ў першыя дзесяцігоддзі мінулага стагоддзя. У «Вар'яцтве Зігфелда» Маккей сустрэў Оці Ардзін, якая стала яго жонкай. Разам з ёй ён зняўся ў нямым фільме «Маккей і Ардзін». Гэта стала адной з першых кінапраць Джорджа. Але ж першым фільмам у кар'еры Маккея лічыцца кароткае нямое кіно «Яе памяць». Ён выйшаў у 1924 годзе, а яго працягласць была ўсяго 10 хвілін. Самымі вядомымі работамі ў кіно сталі «Гульнявая пляцоўка д'ябла», «Твар за маскай» і «Агент пад прыкрыццём». Пераважна ён выконваў другасныя ролі, але заўсёды мог знайсці сабе працу ў кіно. Маккей здымаўся ў кіно да апошніх дзён і памёр у снежні 1945 года ў Каліфорніі. Кэтрын Лок. Кэтрын Лок нарадзілася ў яўрэйскай сям'і ў 1910 годзе ў Калінкавічах. Яе імем пры нараджэнні было Мэндель Лакамавіц. Яе бацька Морыс быў настаўнікам у яўрэйскай школе. Разам з сям'ёй яны эмігравалі ў Амерыку ў 1912 годзе, калі дзяўчынцы было ўсяго 2 гады. У ЗША Кэтрын вучылася гуляць на піяніна, і гэта стала першай кропкай у яе кар'еры. Яна пачала з канцэрту, але потым вырашыла пайсці ў тэатр, а дакладней яна ўцякла, кінула музыку і паехала ў Лос-Анджелес з трупай акцёраў Potboilers. Пазней, у 1950 годзе ў інтэрв'ю для The Times яна так успамінала адмову займацца музыкай. Я хацела, каб паміж мной і піяніна было больш месца. Брадвей стаў для яе прарывам. У 1937 годзе яна выканала галоўную ролю ў камедыйным спектаклю «Цудоўны час». Далей ёй прапанавалі ролю Афеліі ў пастаноўцы Гамлета. У тыя ж гады яна ўпершыню знялася ў кіно. Яе першай кінапрацай быў драматычны фільм «Запляча», у якой актрыса выканала адну з галоўных роляў. У 1952 годзе Кэтрын знялася ў адным з першых тэлесерыялаў на амерыканскім тэлебачанні «Нечаканая». У ім яна выканала эпізадычную ролю. Што тычыцца яе асабістага жыцця, то ў 1934 годзе Лок выйшла замуж за Морыса Хервіна, з якім яны пражылі разам менш за 10 гадоў і развяліся. У 1947 годзе яна ў другі раз выйшла замуж. Выбраннікам актрысы стаў пісьменнік Норман Корвін. У шлюбе ў іх нарадзілася 2 дзяцей – Энтані і Даяна. Пасля замужа Кэтрын амаль кінула кар'еру. Яна знялася яшчэ ў шэрагу фільмаў, якія атрымалі прызнанне ў свой час. Аднак апошняй працай у кіно для яе сталі здымкі ў фільме «Упэўненая усмешка». Стужка атрымала 3 намінацыі на Оскар. Кэтрын Лок памерла ў 1995 годзе ад пухліны галаўнога мозга. Джек Торнек. Джек Торнек нарадзіўся ў Мінску ў 1887 годзе. Некаторыя крыніцы сцвярджаюць, што ў 1888. Невядома, калі і як Торнек эміграваў у Амерыку, але сваю акцёрскую кар'еру ён пачаў дастаткова рана. Дэбютам у кіно быў фільм «20 тысяч лье пад вадой» у 1916 годзе. У ім ён выканаў другасную ролю, і амаль усю сваю кар'еру Торнек выконваў менавіта другасныя эпізадычныя ролі. Часам яго персанажам нават не давалі імёнаў. У фільмаграфіі Торнека налічваюцца некалькі соцень фільмаў. Найбольш выбітная роля Джека была ў вэстэрне «Маладая рука» ў 1959 годзе, аднак яна не дапамагла акцёру зрабіць прарыў нават напрыканцы сваёй кар'еры. Джек Торнек быў у шлюбе з Ганнай Торнек. У пары нарадзілася толькі адно дзіця – Норман. Апошняй роляй Джека ў фільмах была роля ў камедыйным вестэрне «Сэм Віскі» ў 1969 годзе. Неўзабаве пасля выхада фільма Джек скончыў кар'еру, а памёр у 1974 годзе ў Каліфорніі. Курт Кэтч.
Курт Кэч быў вядомы як Ісар Кац, і ён нарадзіўся ў Гродні ў 1893 годзе. Перад Першай сусветнай вайной ён займаўся гандлем віном, а калі пачалася вайна, яго прызвалі на службу ў царскую армію. Аднак у першы ж год вайны ён трапіў у нямецкі палон, а пасля вызвалення застаўся ў Германіі, дзе жыў і працаваў у Берліне. У 1929 годзе ён адмовіўся працаваць у Берліне, а ў лісце да дырэктара тэатра ў Франкфурце Элвіна Кронахера напісаў: «Я шмат чаму навучыўся і магу жыць у Берліне, але іду да вас з завязанымі вачыма. Мне надакучыў Берлін, нягледзячы на добры прыбытак. Я больш не магу трываць берлінскае захапленне знакамітасцямі». У тым годзе акцёр пераехаў у Франкфурт на Майне. Кэч працаваў у Германіі да 1933 года ў розных нямецкіх тэатрах і кіно. У 1933 годзе нацысты прынялі антысеміцкі закон, па якому асобам неарыйскага паходжання, асабліва яўрэям, забаранялася займацца шэрагам прафесій. Пасля забароны працаваць у Германіі Курт перабраўся ў Польшчу. Там ён прабыў некалькі гадоў і эміграваў у Амерыку. У 1941 годзе ён асеў у Каліфорніі. Пасля пачатку Другой сусветнай вайны Курт Кэч стаў вельмі запатрабаваным акцёрам. Яго рэгулярна здымалі ў антынацысцкіх фільмах, прыгодніцкім кіно. Звычайна ён граў адмоўных персанажаў, і нават у апошнім фільме ў сваёй кар'еры ён выканаў ролю ліхадзея. Яго апошняя значная роля ў кіно была ў фільме «Маладыя львы», у якім зняліся Марлон Брандо, Дин Мартин і Монтгомері Кліфт. Дарэчы, Курт з'явіўся у першым фільме пра Джеймса Бонда «Казіно Раяль», якой знялі ў 1954 годзе. Курт Кэч быў жанаты на Хінді Кляйн-Лерер. У пары нарадзілася адно дзіця, а акцёр памёр у 1958 годзе ў Лос-Анджелесе. Майкл Марк. Майкл Марк нарадзіўся ў Магілёве ў 1886 годзе. Імем пры нараджэнні было Морыс Шульман. У 1910 годзе ён эміграваў у Амерыку. Шмат пра біяграфію Марка застаецца невядомым дагэтуль. Таксама невядома, ці быў ён жанаты і ці былі ў яго дзеці. За сваю кар'еру Майкл Марк зняўся ў 100 фільмах. У асноўным ён выконваў эпізадычныя ролі. Адны з самых вядомых былі ролі ў кіно пра Франкенштэйна, што былі вельмі папулярнымі ў Голлівудзе. Марка асабліва памятаюць па ролі бацькі забітай дзяўчынкі ў Франкенштэйне, фільме, які быў зняты ў 1931 годзе. Акцёр памёр у 1975 годзе ў Лос-Анджелесе ад сардэчнай недастатковасці.